Свиня, задраўшы лыч угору, да барана прыйшла ў кантору, зарохкала наконт пасады. Куды б вы думалі? Награды. Баран, абклаўшыся паперамі па вушы, зірнуў, асоба ў капялюшы і, бэкнуўшы ў нядобрую пару бяру, накіраваў свінню ў агарод. А тая лыч пусціла ў ход, спаласавала ўсё ўшчэнт. Пасля, зрабіўшы разварот, перакуліла плот. Калі прынеслі акт аб шкодзе ў агародзе барану, той прачытаў і забляяў. Ну і ну, а як жа так? Чаму ж? А капялюш? Як ты свінню не апранай, як ты не кліч, не забывай,